Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Пятніца каля 12 па беларускім часе, а значыць Александр Кнурович у студыі Еўрарадыё. Прывітанне, Александр. Дзень добры, паважаныя гледачы. А значыць, як звычайна, будзем абмяркоўваць важныя тэмы і падзеі ў палітыцы і эканоміцы Беларусі і свету. Ну, зраблю такі спойлер. Сёння ў асноўным эканоміка і ў асноўным Беларусі. Можем, конечно, крыху паговорить про тое, як там Трамп открывае, ды не открывае Армузскі праліў. Бачым мы, дарэчы, што пад вось гэтымі падзеямі, да, пад уплывам гэтых падзеяў там рубель ізноў ужо сёння 2,86. Да, то бок вот так вот, да, расійскі рубель, еўра, вот. Так што, ну, ёсць пэўны вот такі перадатачны механізм. Але гэта, калі шчыра, калі паспеем, таму што шмат ёсць у нас іншых тэм. І бадай, што галоўныя выбары ў каардынацыйную раду, вы не паверыце, таму што жарсці вакол гэтых выбараў. Вот мне шкада, конечно, што... Ой, ну, конечно, мне шкада, што в 2020 годзе вот нас всех выгналі, там, пересажалі, там, і так далее. Калі б гэта ўсё адбывалася ў публічнай палітыцы Беларусі. Калі б гэта была сапраўдная палітыка. А тэлевізары, вот с уплывамі, карацей, а я в суд пойду там, а я не пойду. Гэта было б, конечно, тое шоу, палітыка была б тым шоу, за якім бы мы ўсе з задавальненнем глядзелі. Тут, ну, застаецца таксама, в прынцыпе, глядзець, як Павел Латушка, прыходзячы ў студыю Еўрарадыё, просто абрушваецца на Александра Кнуровича з абвінавачаннямі. Абвінавачанні сур'ёзныя, Александр. Ну, дадзім, мы паглядзім, жорсткі адказ дадзім. Ну і, конечно, мы мусім вам даць права даць жорсткі адказ, безумоўна, спадару Латушку. Але мы, як заўжды, мы гэта зробім сам напрыканцы праграмы. Каардынацыйны рад, тому што это так ці інакш все ж такі, да? Вось, ну, а ўвогуле у нас на парадку дня відэа Александра, якое выйдзе на наступным тыдні. Нагадаю, што у Александра ёсць уласны YouTube-канал, які называецца Кнырович. Там кожны тыдзень апошнім часам выходзіць нават 2 відэа. Яны такія сціслыя, ёмістыя, прысвечаныя нейкай там тэме, звычайна пра беларускую эканоміку, пра беларускі соцыум. Ну, а тут мы ў студыі Еўрарадыё можам адказаць на вашыя пытанні па тэмах гэтых відэа, разгарнуць іх як цукерачку. Вот Александр уласнай персонай знаходзіцца, якому пытанні можна задаць, таму што эфір у нас абсолютно жывы. Александр, чаму прысвечанае відэа, якое мы абмяркоўваць будзем сёння? Ну, вы ведаеце, па-першае, я зраблю такія 2 малых анонсы, і потым мы перайдзем к гэтаму відэо, таму што на гэтым тыдні, ва ўторак, выйшло відэо на тую тэму, якую мы ўжо абмяркоўвалі, на тое, якія фактары ўплываюць ці не ўплываюць на будучыню Беларусі, якія стратэгічна ўплываюць, а якія стратэгічна, ну, вось, суадносіны з ЗША ніяк не ўплываюць на тое, што будзе ў Беларусі праз 5-10 гадоў. Сапраўды гэта так. І выйшаў такой відос, нормально все, з праглядамі, з каментарамі, все на сваіх месцах. Сёння, на жаль, не паспелі да выхаду праграмы, сёння выйдзе відос «Русские ідуць у Беларусь», дзе на вокладкі нарисавалі меня, ведаеце, з триколором. Ну, вось, поглядзець, конечно... Александр, вы, конечно, можете взять в руки триколор и ввогуле любы сцяг, але вот русским от этого, мне здаецца... Чаму? Ну, ці вы лічыце, што это так працуе? Могу набіць Пуціна і яшчэ, ведаеце. Пуціна, да, купала там, вот это все. Не працуе? Мне здавалася, што не, але, конечно, ведаеце, свет змяняецца. Ну, вось, сёння выйдзе відэо менавіта о тым, што мы таксама абмяркоўвалі, як расійцы купляюць кватэры, як абмяркоўваюць тое, што яны прыедуць в Беларусь, і тое самае пытанне, якое я прапанаваў, а Павел тады прапанаваў больш шырокае пытанне, маё пытанне было, ці падтрымліваюць гэтыя рускія Расію ў межах 1991 года. Ці ў них ёсць некае іншае ўяўленне, таму што, ну, напэўна, імперцы, якія не лічаць Беларусь незалежнай дзяржавай, не могуць жыць Беларусі ввогуле. Немагчыма сябе ўявіць такое становішча, каб во Францыю прыехаў нехта, сказаў бы: я не лічу вас незалежнай дзяржавай, вы моя дзяржава, дайце мне магчымасць жыць і купляць нерухомасць. Ну, напэўна, ён там праз адні 24 гадзіны быў бы уже недзе
у паветры. Вось. Але тое, што мне сапраўды цікава, гэта відэо, якое выйдзе ва ўторак, мы яго доўга рыхтавалі. Чаму? Таму што, канешне, у ім прымаў удзел Станіслав Славей, вядомы беларускі ўрач, і таксама зараз ён працуе ось у офісе ці ў АПК мне здаецца, здесь на такой у наших сэнсах афіцыйнай пасадзе, і таксама група дактароў, якая рыхтавала апытанкі, рыхтавала нейкія матэрыялы, якія ляжалі ў іх у шуфлятках, у сталах, але мы вырашылі зрабіць матэрыял менавіта аб тым, што адбываецца з урачамі ў Беларусі. І, канешне, вось гэтая тэма мне вельмі была цікава, таму што там вельмі глубокае даследаванне лічбавае аб тым, колькі людзей працуе зараз, колькі выпускалі нашыя медычныя установы навучальныя, якія ёсць праблемы сапраўды ў врачах і ў чым ввогуле праблема, як сюда выглядае. Лічбы, апытанкі, і гэты відос выйдзе дзесьці ва ўторак, напэўна, але у нас сёння пятніца, і наступную пятніцу, напэўна, будуць нейкія іншыя такія свежыя навіны. Таму вось менавіта гэты відос вельмі для мяне быў цікавы, і вось калі аддаць ад яго некалькі анонсаў, вы ведаеце, палова врачэй, якія былі выпушчаны з медычных навучальных устаноў, з ВНУ, вышэйшая навучальная установа ВНУ, а за апошнія 35 гадоў яны не працуюць у медыцыне. То бок у нас, уявіце себе, што дзяржава, як сама дзяржава кажа, што даже нават платнікі беларускія не аплачваюць поўную кошт навучання, таму калі мераць коштам навучання для іншаземцаў, там 460 000 долараў, то атрымліваецца, што дзяржава страціла 860 мільёнаў долараў на тым, што яна навучыла врачэй працаваць, а яны сышлі з гэтага сектара. Але чаму яны сышлі? Таму што там малыя заробкі, вялікі ціск, і таму што гэта непрывабны сектар, калі ты працуеш, нармальна працуеш. Мне здаецца, што з іншымі прафесіямі гэта даволі частая рэч. Напрыклад, я згадваю сваіх калег па факультэту журналістыкі БДУ, тых, з кім я вучыўся. Так там, я думаю, прыкладна палова і не працуе, і мала таго, і не думала працаваць. Але тут ёсць розніца. Вы ведаеце, згодная. Колькі трэба часу, каб падрыхтаваць сапраўднага журналіста? Не ад сахі такого, ведаеце, я сёння пішу посты, заўтра я блогер, і вось я ўжо журналіст. Нармальна, сапраўдная падрыхтоўка журналіста, колькі часу яна займае? Нармальна займае. Все жыццё, Александр. Звычайна, мы вучымся все жыццё. Я разумею, але ж все ж таки мне падаецца, што калі сапраўды гэта навучанне, 3 гады, напэўна, гэта займае. 4, давайте бакалавр ужо можа пайсці адразу на АНТ пад Масцеем ці ў міністра і пачаць стажыравацца. Но нармальны доктар гэта як мінімум 10 гадоў. Як мінімум 10 гадоў ад таго, як ён прыйшоў вучыцца, ад таго, як ён стал. Мне здаецца, яны нават вучацца 7. Там ёсць... они вучацца болей, але я не буду так. Там ардынатура яшчэ... То бок яны рэальна вучацца даўжэй. І я так думаю, што ёсць розніца, таму што ўсё ж такі гуманітарныя навукі даюць людзям пэўную падрыхтоўку і свабоду. Але калі ты стаматолог, по адукацыі. Ты стаматолог. Ты, конечно, можешь пайсці на рынок працаваць, але тут сэнс у тым, што на рынку ты менш заробіш, рэальна менш. То бок, і калі людзі са стаматалагічнай адукацыяй, напрыклад, ёсць, канешне, іншыя дактары, але яны не працуюць стаматолагамі, это ўжо нешта вельмі важкае, правільна? Іх прымусіла сысці з прафесіі. А што ж гэта за вельмі важкае? Я думаю, што ў кожнага ёсць час на гэтае пытанне. І вось гэта вельмі цікавая лінія. Вельмі цікавая лінія, колькі сапраўды працуюць нашыя врачы, і ў сярэднім гэтая лічба па апытанках 55 гадзін на тыдзень. Што такое 55 гадзін на тыдзень? Мы разумеем, што стандарт 40. Норма это 40. Так, 40. 5 дзён па 8 гадзін. Плюс 30%. Калі ты лічыш вось так, як лічыць Павел, то гэта азначае, што ён працуе і ў суботу 8 гадзін, і в нядзелю 7. Ці па 11 гадзін кожны працоўны дзень. Калі ён у суботу і нядзелю адпачывае. Але гэта парушэнне заканадаўства. Это цяжка. Так тыдзень-два можна адпрацаваць, месяц там, не ведаю, падмяніць калегу на бальнічным. Таму што ты глядзіш у лічбы. У нас афіцыйна, ведаеце,
99% у нас няма как бы вакансій, у нас 99 пазіцыяў заняты. Але чаму так адбываецца? Потым ты глядзіш, там ёсць вельмі, зноў дзякую Стасу і той камандзе врачей, якая з ним працуе, вось справаздачнасць Магілёўскага аблвыканкама. Там наўпрост напісана забяспечанасць гэтымі людзьмі 73% пазіцый. То бок 27% врачей не хапае ў Магілёўскай вобласці. І таму яны працуюць на траціну больш, чым патрэбна. Бок 73% дактароў закрываюць 99% вакансій. Так, і у нас гэта не хапае, недзе 25 чвэрць дактароў. Ну вот яны перапрацоўваюць гэта траціна. Перапрацоўваюць, да, вот там хто на чвэрць, хто на траціну. І шмат яшчэ якіх лічбаў мы ўзялі і паглядзелі, ну дзякуючы спецыялістам, я ж, конечно, не адмысловец, у медыцыне мы паглядзелі глыбей на тое, што адбываецца, таму што, ведаеце, не хапае врачэй, і зараз прынят загад, не памятаю, як ён выглядае, але загад тое, што чалавек, працуючы на адной медычнай спецыяльнасці, умоўна, той самы стаматолог, можа перайсці заўтра, ну, зараз я буду жартаваць, у гінеколагі. Ну, он же врач, яго ж навучылі. Чаму не можа працаваць гінеколагам? Як сказал адзін сябр, ну, і там некая... Вось. Каб яму перайсці, патрэбен толькі загад унутры самого гэтага самага учреждення, і ён павінен прайсці перанавучэнне на працягу 160 гадзін, гэта толькі 1 месяц, у тэрміне да 6 месяцаў. То бок ён можа сёння прыйсці працаваць па іншай спецыяльнасці. Канешне, я жартую наконт таго, што гэта стаматолог і гінеколог. Не, там прапісаныя нейкія спецыяльнасці, якія больш-менш адна да адной падобныя, але так не працуе. Гэта парушэнне таго парадку, які быў прынят раней. Тое, што студэнты зараз у нас могуць працаваць, а тое, што людзі, ведаеце, дзяржава, напрыклад, дзяржаўныя СМІ, яны ганарыліся тем, што у них там врач, які толькі-толькі навучыўся, якому патрэбна было даже нават па беларускіх мерках год працаваць пад кіраўніцтвам іншага врача, а па захадных 5 гадоў, каб ён мог потом працаваць адзін. І вось ён прыехаў у некую бальніцу і там працаваў адзін. І для бальніцы і для дзяржаўных СМІ гэта был гонар, што яго пусцілі аднаго самого працаваць з людзьмі. Ну, гэта мне калі шчыра нагадвае рэальна там 19 стагоддзе, пачатак 20-го, калі ў вёску якую-небудзь, ну, Якуб Колас на Ростанях, да, Лабанович, настаўнік прыязджае і адзін на всю вёску, да? Вот там, можа, на весь раён нават, на ўсё наваколле, да? Там доктар адзін па ўсіх спецыяльнасцях, да, сёння зашыць там нешта, заўтра там прастуду вылечыць, паслязаўтра гемарой, прабачце, да? То бок і А я узгадываю, у Булгакова были записки молодого доктора, таксама там, вось так, і вось мы в 21 стагоддзі. Да, не хацелася б думаць, што 100 гадоў прайшло і нешта змянілася. Але калі ты паглядзіш на лічбах, ёсць же доктар, ёсць, пазіцыя закрыта. І, вось такой відос ён выйдзе ў аўторак, у меня самого, калі чытаў вось гэтае даследаванне, былі цяжкія адчуванні. Пры гэтым я зноў нагадаю, што па лічбах 99% ўсё у нас нармальна. Всё у нас добра. Так, цяпер, я думаю, з падвойнай цікавасцю чакаем аўторка і гэтага відэа. І вось мы недаанансавалі, конечно, пра што мы збіраемся размаўляць сёння. А сёння у нас, акрамя каардынацыйнай рады, яшчэ 2 тэмы. І гэтыя тэмы, яны, рэальна важныя для беларускага грамадства. Першая у іх там у Палацы Незалежнасці адбыліся кадравыя перастаноўкі. Міністр інфармацыі пайшоў працаваць міністрам культуры. Это вот до пытання журналіст, он... Хто? Да, хто куда. Можа, в принципе, міністрам культуры папрацаваць. Вот. Можа, на рынок. Там, можа, яшчэ што-небудзь. Вось. А на пасаду міністра інфармацыі запрасілі таксама праверанага прапагандыста, які раней быў нават прэс-сакратаром Лукашэнкі. Да, даўно, дарэчы, да, яшчэ, конечно, Наталья Эйсман там
нават і яшчэ даўней. Вось але чалавек правераны, і канешне першае пытанне да яго было, што з Ютубам будзе, да? Вось пра гэта паговорым крыху, і далей эканамічная тэма, беларуская нацыянальная біятэхналагічная карпарацыя. Вось чытаў я час ад часу там навіны пра нацыяналізацыю, да, вот нацыяналізацыя, гэта яны. Нацыяналізацыя, але як можна нацыяналізаваць нацыянальную карпарацыю? Масла Вот у меня, глядзіце, да, яна і так беларуска нацыянальная. Мало того, я вам скажу, гадоў 20 таму Лукашенко забараніў недзяржаўным прадпрыемствам увогуле ўжываць словы беларускі, беларуская і нацыянальная. Так, беларуская дзелавая газета, напрыклад, стала БДГ, дзелавая газета, нацыянальная эканамічная там таксама перайменавалася. Белгазета і беларуская газета стала Белгазета, беларускі рынок сталі, да, беларусы і рынок. Ну вот у нас прыклады з міра са света медыа, да, у мяне. Але там вораг перайменаванняў гэтых быў натуральна. І тут у нас і беларуская, і нацыянальная. Каб 2 разы не ўставаць. Это, як бы, я б сказал, это уже 8 раз тут посидели, як бы, на всякий выпадок. То бок, ну, а что, просто беларуская біятэхналагічная карпорация не дрэнавала, а нацыянальная біятэхналагічная корпорация не хапала, да? Ну вот. Жорсткі беларускі брейн. У нас есть відэа з гэтай нарады, але, Александр, калі есть інтра... Могу вести інтра. Ведаеце, давайте трохі про тое, што такое беларуская біятэхналагічная карпорацыя. Гэта прыватны праект. Ім кіравала Надзея Каткавец, хатычная, вялікая жанчына, была замміністарка сельскай гаспадаркі, і там былы прэм'ер-міністр Казахстана, Кыргызстана, прабачце, які разам з Бакіевым схаваўся ў Беларусі, які змяніў імя, он был там неяк па-кыргызску, а стал Даніил Урицкі, і атрымаў беларускі пашпарт у 2016 годзе. І вось гэта быў праект гэтых двух людзей, за якімі, канешне, стаялі чыісьці інтарэсы. Як выглядаў бізнес? 700 мільёнаў укладанняў, з якіх большасць, там, каля 600 мільёнаў, дакладнай лічбы, не будзем зараз шукаць, гэта кітайскія крэдыты, то есть зноў, гэта кітайцы, якія даюць крэдыт пад дзяржаўныя, то бок вашыя гарантыі, але прыватнаму бізнесу. Зараз Лукашенко это таксама все это скажа, пацвердзіць, але ну, окей. І у чым был план? Гэта павінны былі быць амінакіслоты, і вось гэтая карма, дабаўкі, і па плане павінен была быць выручка гадавая штосьці каля 600 мільёнаў долараў. А потом штосьці пайшло не так, давайте зараз паглядзім. Клас, то бок взять кітайскі крэдыт на 600 і за год яго Не, ну ёсць же яшчэ... Не, ну ёсць яшчэ, да, конечно. Але только не распавядайце Лукашэнкі пра свае Александр, я відэа доўгае, троххвіліннае падзяліў на 3. Давайте. На 3 кавалачкі. Першы кавалачак караценькі, ён, вот, можем сказать, завязка. Да? Давайте поглядим. Создавая ее, когда-то мы гордились, что мы государство одно из 5 там, или из 4, которые имеют такие биологические технологии. Пришло время с новым руководством правительства, с новым руководством самой корпорации посмотреть на то, как она работает. Значит, замах. Які сумны чалавек. Да, ужо вы адчулі, да, што работает яна хутчэй за ўсё так сабе, да? Ну, але вот як звычайна, да? Конечно. Зараз мы электромобиль. Космос, атом, электромобиль. Да. Биотехнологичная корпорация. Создавали одна с 4, с 5 держав. Ну, я это комментовать не буду. Як 4 державы у нас развиваюць у свеце, развивали биотехналагічныя тэхналогіі перад Беларусью, по словах Лукашенко. Ну, я думаю, что тут мы пачулі, як ему это продавали. Конечно. Што ён поверыў, карацей, калі, значит, вот прыйшлі да яго гэтыя людзі з Кыргызстана і Каткавец, я думаю, таксама. Ёсць тэмка. Вот, да. Давайте, значит, замутим. Далей давайте послухаем, як развиваліся падзеі. В ноябре 22 года мы также говорили, когда осуществляли запуск этой кампании, о перспективах научно-производственного кластера. Планировалось,
что премиальные комбикорма, премиксы, витамины, аминокислоты не только выведут на новый уровень отечественный аграрный комплекс, но и станут солидной статьей экспорта и будут приносить стране валюту. Со стороны государства, корпорации была оказана существенная поддержка. Это преференции по уплате налогов, гарантии правительства по кредитам, особый порядок отражения курсовых разниц. В уставный фонд предприятия внесли бюджетные средства в размере 226 миллионов рублей. Рублей, так. По предложению господина Снабкова. Только льготных правительственных кредитов Китайской Народной Республики привлекли порядка 600 миллионов долларов. Вот сходится личба. Да, То есть для успешного старта и нормального развития сделано все и даже больше. И, как я уже сказал, сегодня государство вправе спросить за результат. Ну, ось такое даволі дзіўнае ЗАО, да, у якім прэферэнцыі, гарантыі па крэдытах. Я не ведаю, што такое там з курсавымі розніцамі рабілі, але таксама, відаць, дзяржава кампенсавала ваганні курсаў беларускай гэтай біятэхналагічнай карпорацыі. Ну і чыстыя лічбы гэта 100 мільёнаў, ну плюс-мінус долараў бюджэтных, да, і 600 мільёнаў кітайскіх пад гарантыяй урада. Як мы только что пачулі. Як Александр все слушна подлічыў, 700, прыкладна 700 мільёнаў. Это на старте. Это не, хутчэй за ўсё не все. Да, хутчэй за ўсё не все. Далей уже что там было, что вливалось, Лукашенко не казаў. Вось, але ну зафіксуем. Як бы, дарэчы, мы упусцілі вельмі важны момант. Вось ва ўсе вось гэтыя часы, калі задумывалась гэтая карпорацыя, нараджалася, была ж гісторыя з Мікалаем Лукашенко, які паступаў на біяфак БДУ, і адчувалася прямо, что вся гэтая біятэхналагічная корпорация патрэбная для того, каб выпустить его с біяфака БДУ, и вот, ну, ёсць хорошее месца працы з аднаго боку ЗАО, з іншага боку нацыянальная, беларуская. Да, ну крэдытаў, што праўда, вот не шмат набралі, але пад гарантыяй урада, ну урад беларускі сваім не дасць знікнуць. Вось. Ну і вот мы пачулі, да, экспорт, там вітаміны, карма, вось гэта все мусіла просто вывесці Беларусь, ну, да, расквітнець. Што? Вот чаму ўзнікла патрэба ў 2026 годзе збіраць нараду? Давайте третье видео. Из представленных материалов следует, что этих результатов, к сожалению, нет. Хотя зарплату все получают исправно, почти на 16% выше среднеобластного уровня. Единственное, в чем вы проросли, это география экспортных поставок. С 6 стран в 2022 до 12 стран в 2025 году. До настоящего времени на полную загрузку мощностей биохимического и комбикормового производства так и не вышли. Целевые показатели производственной программы не достигнуты, сохраняется острый дефицит оборотных средств. Что в этой ситуации делает руководство? Идет привычным путем, с протянутой рукой за дополнительной государственной поддержкой. Напоминаю, в который раз. На это денег в бюджете нет и не будет. Средства выделяются на время и с обязательным возвратом. Это я для тех, кто еще не понял этого. Ну, теперь мы добра ведаем, что такое белорусская национальная біятэхналагічная корпорация. Давайте я дакіну вам трохи лічбаў, якія здесь не гучаць, тому што ён кажа, не выполнили, не выйшлі, не зрабілі, але не кажа, як гэта выглядае ў лічбах. Выручка павінна была быць каля 600 мільёнаў, і тыя лічбы, якія былі ў прэсе, гэта 200 мільёнаў. І трэба разумець, што з гэтых 200 мільёнаў беларускі рынок, няма дакладных лічбаў, але агульнымі, каля 100-120. То бок, калі планаваўся экспорт на 500 мільёнаў долараў,
то ён сапраўды атрымаўся, дай бог, калі на 80. То бок яны праваліліся на знешнім рынку. Чаму яны праваліліся? Не, ну яшчэ Расія хутчэй за ўсё забрала там трохі. В гэтым пытанні. Глядзіце, гэта прадпрыемства з кім канкуруе? З кітайцамі. Стандартнае прадпрыемства Кітая ў 3 разы больш. Ёсць гіганты, якія ў 10 разоў больш, но стандартнае ў 3 разы больш. У яго меншая цена на энерганосьбіты, меншая цена на зерне, якая з'яўляецца асновай гэтай вытворчасці, і меншыя агульныя расходы ў разліку на адзінку выпуска, таму што яно ў 3 разы больш. То бок яно больш канкурэнтаздольнае. І калі сустракаюцца на расійскім рынку беларускае і кітайскае, только беларуская пабудаваная по кітайскім тэхналогіям за кітайскія крэдыты, то чамусьці кітайская выйграе ў кітайскага беларускага. Вось і весь сакрэт. То бок нічога не здарылася. Загадзя асэнсавана зрабілі прадпрыемства, якое будзе працаваць у страты. Гэта не цуд, гэта было прадугледжана на старце. І тое, што гэта прадпрыемства атрымлівае грошы з бюджэта, тое, што яно атрымлівае вось гэтую дзяржаўныя гарантыі, за які потым заплаціце вы. Калі вы ж не думаеце, што недзе есть у Лукашенка нейкія іншыя грошы. Нет, вы бярэце вось гэтыя $700 мільёнаў, дзеліце на прыкладна 4 мільёна хатніх гаспадарак у Беларусі сёння і атрымліваеце, што кожны з вас заплаціў за гэтую радасць для Колі Лукашенка трохі меней за $200 з сям'і. Вось во што абышлося, але гэта яшчэ не все, таму што ёсць уже крэдыты, якія каб пакрыць крэдыты. Там будзе далей гульня. Так вось, ён жа кажа, ходзяць з працягнутай рукой. Так самае галоўнае, што гэта той самы правал, які сістэмны. Ён жа у нас, мы разумеем, мы шмат чаго распавядалі, ён у нас і ў цэментнай галіне, ён у нас такі ж самы у дрэваапрацоўкі, ён у нас на Светлагорском ЦКК, ён у нас на заводе газетнай бумагі пад шклом на $460 мільёнаў. Ён у нас у кожным месцы, дзе дзяржава вырашыла інвеставаць вашыя грошы, у тым ліку пазыку, і дзе яна не можа зрабіць сябе манаполію. Вось у нас, ведаеце, у нас прыбытковыя гэта завод «Крышталь» з алкаголем. Не заўсёды, але большую частку прыбытковы Белкалі, але і яго яны самі. Белкалі все ж таки на сусветных рынках. Конечно. Там табачная фабрика «Нёман», яна у нас прыбытковая, таму што там цэны усталёвыя дзяржавы. І вось такія прадпрыемствы у нас могуць быць прыбытковыя. Но як толькі дзяржава пачынае гуляць у камерцыйны рынок, гэта заўжды мінус. Ну і выніку мы ж ведаем, што адбылося. Выніку дзяржава сябе забрала 77% акцыі гэтага біятэхналагічнага гіганта. Нацыяналізацыя нацыяналізаваана. Так. Раней было як? Экспрапрыіруй у экспрапрыятара. Цяпер нацыяналізуй нацыянальна. Ладно. Вось такая гісторыя. А яшчэ, конечно, на дэсерт. Вось гэта я вам у які ўжо раз паўтараю, што грошай не прыходзьце да мяне па рэфінансаванню вашых крэдытаў, якія вы мусілі аддаць, ладно, хоць пачаць там аддаваць, не ведаю, якія там умовы, з каторы раз няма, не будзе, але чаму яны ўвесь час прыходзяць тады? У мяне вот такое вот пытанне. Таму што ён дае. Чаму ўвесь час даводзіцца паўтараць? Таму што кожны гэты разговор ён сканчаецца тым, што ён дае грошы. Ведаеце, з яго цягнуць. Што? Правильно. А ён дае. Это ж калі не даць, то что? Так все закрывать БНБК, людей распускать, якія атрымліваюць. Это, конечно, великое досягнение в коммерцыйной, в коммерцыйной компании на 16% вышэйшы заробак, чым по Мінскай области. Ну, Мінская область, дарэчы, неблагие сярэдні заробак. У параўнанні, конечно, з чым. З іншымі абласцямі. Да, але тым не менш, на 16%. Павел, ведаеце, калі бы Лукашенко нікуды не сыходзіў, сидзеў бы і далей рабіў бы тое, што ён робіць зараз, но аднойчы сказаў: я вам больш не дам грошай, і не даў бы. І калі б ён гэта вось зрабіў, калі б ён спыніў гэты мільярдныя потокі, мільярдныя плыні грошай з вашай кішэні,
то краіна была бы іншай у эканамічным сэнсе. Ці яны вымушаны былі бы ці прадаць гэтыя прадпрыемствы камусьці, хто можа імі кіраваць, ці іх зачыніць, і не было бы вялікай беды того, што іх зачынілі, таму што у нас больш на палову эканоміка прыватная, а частка з дзяржаўных прадпрыемстваў ўсё ж таки можа нешта вырабляць і працаваць далей. Не было бы нейкай там беспрацоўя, чагось такога іншага. Але натуральным чынам за гадоў бы 5 мы побачылі бы другую іншую эканоміку, якая была бы больш эфектыўнай. Але гэта бы азначала, што гэта больш не лукашэнкаўская эканоміка, што ён больш не можа кіраваць і загадваць каму што рабіць. І ў гэтым яго, ведаеце, такі жыццёвы стратэгічны парадокс. Я не задаволены тым, што яны ў мяне цягнуць грошы, я разлічваю, што яны будуць самі зарабляць. Але я жадаю імі кіраваць, таму я ім буду даваць і даваць грошы. Гэта, ведаеце, гэта як у сям'і такой, ведаеце, недобрай сям'і. Калі ўжо дзеці павінны былі быць уже і самі зарабляць, але яны так псіхалагічна робяць выгляд, што яны такія крывыя касыя, і гадоў до 50 іх бацькі... Але гіперапека з іншага боку. Гэта, канешне, гэта ж не бывае па-іншым. Не бывае, што так вот у тебе такія дзеці, а ты сам нейкі нармальны. Не, гэта гульня, як садамаза. Калі ёсць садысты, так ёсць і мазахісты. Але мы зацягнулі гэтую частку. Это цікава. Вот ведаеце, такі замах, маштабны праект, 4-я ці 5-я дзяржава ў свеце, і такі, это яшчэ не фінал, дарэчы. Мы пачуем пра біятэхналагічную карпорацыю, я ўпэўнены. Ідзем далей. А далей у нас YouTube, калі шчыра, з трывогай. У канцы мінулага тыдня мы сачылі за навінамі. Шмат у гэтай дзяржпрапагандзе было пра тое, што так мы вас зараз у адказ заблакуем. Вось, але новы міністр інфармацыі Дмітрий Жук сказаў з гэтай нагоды наступнае. Зараз буду перакладаць з рускай мовы, хаця Дмітрий Жук, у прынцыпе, я думаю, валодае беларускай, але забарона цэлай платформы – гэта рашэнне, якое мусіць быць прадуманым і карысным. Тут мы ўжо адразу адчуваем, што вообще пока што не прадумалі і калі б яны бачылі, што это прадумана і карысна, уже б забаранілі, да? Далее важнае. Калі мы дэкларуем, але не можам рэалізаваць, лепш увогуле не дэклараваць. Слухайце, слова нармальнага чалавека. Это абсолютно. Калі забыць пра ўсё астатняе, то здоровое слово. Это ж классная позиция и ситуация. Когда тебя только призначили, ты можешь на своих вот этих, которые до того... Что вы нарабили так? Вы нормальные вообще. Вы что, можете заблоковать YouTube? Серьезно? А коли вы не можете, то нахера вы ввогуле трындзелі про это. Ён таксама, Цвік, да, ён таксама зрабіў акцэнт на тым, што Александр Лукашенко не прыхільнік забаронаў. Мы разумеем, што Александр Лукашенко прыхільнік чаго заўгодна, але калі міністр інфармацыі такі довад прыводзіць у публічнай прасторы, трэба шукаць іншыя механізмы ўзаемадзеяння з гэтымі буйнымі гульцамі сусветнага медыапрасторы. Я думаю, што Александр, в прынцыпе, можна выдохнуць. Будем глядзець далей YouTube. Я написал артыкул. Ведаеце, я написал артыкул з гэтай нагоды, дзе падсумоўваў гэтыя думкі і абасноўваў, чаму не будзе забароны YouTube ў Беларусі. І, канешне, слухайце, па-першае, мы должны падзякаваць Пратасевічу. Я не ведаю, ці звязана гэта ці не, но так трапна, ведаеце, выйсці ў эфір, парушыць заканадаўства Беларусі ў першую чаргу, таму што распаўсюд асабістых дадзеных гэта парушэнне. Беларусі ахоўваецца. Конечно. Гэта парушэнне законаў, але заканадаўства Беларусі, так. Вось, і так, каб спаліць адразу 3 канала ў Ютубе, гэта супадзенне, але такое вызначальнае супадзенне. І чамусьці СТВ не вярнула. Вось яно завяло новы канал, якую таксама зачынілі, але там не было. 4 каналы. Там уже не было Ромы. Ведаеце, конечно, я могу его памешаваць і сказаць, што, конечно, завод, з якога ён сышоў, дзе працаваў сваршчыкам, ён танна аддзелаўся ад яго, таму што мог завод скласціся з такімі спецыялістамі. Але калі казаць сур'ёзна, то, конечно,
YouTube не будзе зачынены не таму, што там засталося яшчэ 33 прапагандысцкіх канала. Мы разумеем, што там працуюць і БТ, і Мінск новасці, і шмат усякай такой, і сам першы інфармацыйны, і сам Азаронак вядзе свае стрымы, дзе заплёввае студыю і прызывае зачыніць YouTube праз YouTube. Таму гэта вельмі лагічна. Свабода слова. Канешне, такая свабода слова. І не та, ну, карацей, ён не будзе закрыты менавіта таму, што больш за 6 мільёнаў беларусаў глядзяць YouTube. А у Лукашенка такое, у чым яго адрозненне ад Пуціна? Пуціну ўжо ўсё роўна, як да яго ставіцца народ расійскі. Ён дайшоў да той стадыі, ён влез в непаспяховую вайну, зацягнуў усё так, што зараз усё роўна, як расійцы ставяцца да забароны тэлеграма, да забароны Ютуба. Гэта ўжо цалкам такая, ведаеце, выключна таталітарная краіна. Яна да гэтага ідзе вялікімі крокамі. Лукашенко, нягледзячы на тое, што ён разумее, што за яго час зараз ніяк не больш за 30% насельніцтва, ніяк не больш. Ён разумее, як да яго ставяцца людзі, але ён все яшчэ намагаецца ім спадабацца. І таму, ведаеце, я нагадаю, на 8 марта ён прапанаваў жанчынам скардзіцца яму праз TikTok. І калі ён распавядае пра вось гэта выключэнне света, ён таксама распавядае, што прыйшоў Коля, паказаў відосы, што вось цемра ў Кіеве і цемра ў Мінску. То бок ён адчувае, што забарона Ютуба была бы вось магчымасцю для сацыяльнага ўзрыва. Выбуха. Для сацыяльнага выбуха. І ён, канешне, не будзе зачыняць YouTube не таму, што ён вельмі любіць YouTube і ці паважае свабоду слова, а таму, што ён не жадае, каб зноў людзі прыйшлі і сказалі, ты дзебіл, Саш. Вось. Таму не будзе у нас забароны Ютуба, і дзякуй Богу, а вось да забароны белты я ставлюся вельмі, знаеце, вельмі дзіўна. З аднаго боку, гэта прапаганда, якая несе хлусню, якая распаляе варожасць, якая прапагандыруе вайну. Парушае все, што магчыма. А з другога боку, а дзе ж я буду сталавацца, дзе ж я буду глядзець і ведаць, што адбываецца там. Гэта, конечно, жарт. Знойдзе само. Это так, яно нас знойдзе. Але магчыма нам не магу, Александр, не вклініцца тут перад тым, як будзем адказваць Павлу Латушку. Вы згадалі TikTok, вось гэтыя скаргі. Да, мы памятаем, што Лукашенко сам казаў, давайте записывайте, скарцеся, будем разбирацца. Так вось, ведаеце, аб'ём і характар скаргаў ужо не радует влады беларускія, да? Таму што старшыня Савета Рэспублікі Наталья Качанова вот просто сёння сказала, што трэба ўвесці адказнасць за скаргі, якія ўтрымліваюць недакладную інфармацыю. То бок, вы, конечно, людзі записываеце скаргі, але толькі з дакладнай інфармацыяй. А за недакладную мы вас будем сажаць. Я читаю гэта як пагрозу. Все, ребята, погулялись, погулялись и хопить. Вы что, реально вырашили, что можно про все скардиться у TikTok, вот выносить вот это вот, и мы будем разбираться? Не, такой не было задумки. Была задумка просто трендануть нечто про то, что да, у нас же это самое. Мы ж, конечно, на боку людей, вот есть, типа, мы глядим, еще и сучасные такие с TikTokом, да. Так што вот як гэты канал сувязі адкрыўся, так ён цяпер, я думаю, і закрыецца. Таму што мы разумеем, што недакладнай інфармацыяй можна абвясціць все, што заўгодна. Вон кіраўніка архітэктурнага бюро, як цяпер вот нам, канешне, хутка распавядуць пра шэраг іншых парушэнняў, але нагода, з якой прыйшлі ў офіс і затрымалі 50 чалавек, пост пра тое, што кіраўнік прыватнай кампаніі напісаў в соцсетцы Threads, что его примушаюць ідэолага наняць. І ён такі, нафіга мне ідэолаг? Ён там нічога, ведаеце, у тым той сэнс, што ён не напісаў нафіга мне. Там было паведамленне, меня примушаюць прыняць ідэолага на працу, і о дзіўны новы мір. Да, нават не нафіга. Ён нават не напісаў, што ён незадаволены этим. Ідэолаг, нет, не будзе цябе на маім прадпрыемстве, да? Читалось, конечно, незадавальненне і, ладно, здзіўленне
пэўная, да? Ну вот, калі ласка. Вось. Так што TikTok, не, TikTok, конечно, ніхто не блакуе, але за скаргі хутка, я думаю, буду сажаць. Ну, Александр, што, як вы хочаце адказваць Латушку? Мы паглядзім? Паглядзім гэта кавалак так, я не буду доўга адказваць, там давайте паглядзім. Добра, гэта кавалак з учорашняга стрыму Еўрарадыё, наш хост Зміцер Лукашук і Павел Латушка скардзіцца на тое, што людзі не хочуць сабатуюць выбараў каардынацыйную раду, і ввогуле Александр Кнырович вельмі дрэнны чалавек. Вы не раз по поводу Кныровича. Я не абвінаваціў тым, што ён працуе на КДБ. Ён працуе ў наратывах КДБ. Вось гэта. І гэты чалавек няхай сасправаздачыцца, што за 2 гады он зрабіў у Коордынацыйнай радзе. Нічога. Я адзіная фракцыя, ну, разам, я скажу, не будзем казаць, што адзін з еўрапейскім выбарам, з моладзевым наступам, хто штосьці стараўся рабіць у Коордынацыйнай раду, гэта былі мы. Гэтая фракцыя, і это трэба публікаваць, бо прэса пра гэта не хоча пісаць. Прэса чамусьці зыходзіць у бок, што, напрыклад, фракцыя Кныровича, дзе ён быў лідарам, не галасавала, не хадзіла на паседжанні, ігнаравала нават рэзалюцыю ў падтрымку вызвалення палітвязняў, калі мы дзякавалі Злучаным Штатам Амерыкі за тое, што адбылося. Не, ім ніколі гэта не было патрэбна. Зараз будуць расказваць. Ён выдатны журналіст. Нават калісьці мне мама пытаецца, а што ты ў праграмы глядзіш? Да, гляжу. Александр Ильич, гляжу. Цікавыя праграмы. Ну, што ён робіць у палітыцы? Я разумею, што ён робіць у інтарэсах просто спецслужбы. Вот просто наратывы гэта разганяе. Да мяне ніякія асабістыя прэтэнзіі, бо прыйшоў калісьці да мяне ў НАО, папрасіў вялікую заробак. Я сказаў, у нас няма такіх заробкаў. Так што, Александр, можа, з гэтага прычыны? Ну, растлумачце людзям. Чаго вы Ён жа пісаў у Коордынацыйнай рады пасты. Ён адным пасце мог 6 разоў маё прозвішча ўзгадаць. 6! Што, аднаго разу не хапала? Што такое? Што ён ад мяне хоча? Я, калі яго бачу, руку паціскаю. Ён выходзіць у эфіры і пачынае ў каментарах, і пачынае. Ну што, Александр, чаму адмовіліся дзякаваць амерыканцам за вызваленне палітвязняў? Ну, ведаеце, давайте мы поступім трохі інакш. Вось у гэтым наезд. Это наезд. Ёсць нейкія такія вось прэтэнзіі асабістыя, а есть размова пра працу Коордынацыйнай радзе. І я тое, што датычыцца працы Коордынацыйнай радзе, нашых гледачэй пашлю. Па-першае, на тэлеграм-канал Блока, дзе Блок справаздачыўся за тое, што ён зрабіў Коордынацыйнай радзе 3-го склікання, там ёсць падрабязныя справаздачы. Ці адышлю к учорашняму эфіру Андрэя Егорова, які таксама вельмі дакладна, спакойна распавёў усё, што мы зрабілі. І гэтую частку я не буду каментаваць. Чаму? Таму што зараз будуць выбары. І гэта перадвыбарная барацьба, у якой я не прымаю удзел і не прымае удзел Блок. І я не жадаю неяк уплываць на гэтую барацьбу. Перашкаджаць ці дапамагаць камусьці перамагаць на выбарах Коордынацыйнай радзе. І таму я асабіста з задавальненнем адкажу на гэтае пытанне адносна Коордынацыйнай радзе. Вось калі скончыцца выбары. 22 траўня я абяцаю, Паўлу абяцаю, афіцыйна абяцаю, што я сам распавяду ўсё, што вось гэтыя накіды адпаведу. Каб не распаляць у перыяд выбараў, вось гэтую, не нагнетаць. Хай блокі паміж сабой змагаюцца, а не са мной змагаюцца. Тое ж датычыцца асабістага. Глядзіце. Апошні раз я нешта пісаў крытычнае пра Паўла Латушку у жніўні 25-го года. Паглядзіце мои пасты, паглядзіце мои нейкія заметкі, эфіры. Я апошні раз нешта такого кшталту казаў тады, калі я быў дэлегатам Коордынацыйнай рады. І я крытыкаваў, канешне, крытыкаваў канкрэтна за канкрэтныя дзеянні, таму што я быў не згодны. За жніўня 25-го года я не крытыкую, і калі я пішу нешта пра дэмакратычныя сілы, я пішу агулам пра дэмакратычныя сілы. Я сышоў з Коордынацыйнай рады у кастрычніку 25-го года і ўжо паўгады не займаюся палітычнай дзейнасцю. Ввогуле не займаюся, мне шмат іншых інтарэсаў, і ввогуле я больш гляжу на тое, што мы павінны зрабіць агулам, чым змагацца з Латушкай ці з Ціханаўскай, Франкам і так далей. І я вось гэтым не займаюся ввогуле. І все аб гэтым ведаюць. Наконт грошай і прыходу на працу. Слухайце, ведаеце, як было? Было 5000 евро.
5000 евро. Страшный Вы человек попросили у Нарович. Латушки 5000 евро. Павел, вы можете себе уявить, чтобы я у кагосьці штосьці просил? Вот вогуле. Не, ну, ладно, не попросили. Ну, типа, хочешь, чтобы Не. я працаваў на тебе, плати 5000 глядзіце, якая евро. была сапраўды гісторыя. У меня, ведаеце, у меня все ж таки сознание прадпрымальніка, і таму я гляджу на свет не праз ты мне должен, павінен, а про тое, што вось у меня есть нейкі ресурс, і я магу его прапанаваць, мы разам можем нешта зрабіць. Я праз гэта гляджу. Але размова была якая? Па-першае, размова была, канешне, прыватная. І гэта вельмі цікава, што Павел дазваляе себе распавядаць прыватную размову. Па-другое, размова была такая. Мы сапраўды абмяркоўвалі, вельмі кратка абмяркоўвалі тое, што мы можам рабіць разам. І мой адказ, апошнія словы былі такімі. Паважаны Павел Павлович, ну, вельмі ёсць нейкія магчымасці, я был бы вельмі зацікаўлены, але мне для таго, каб займацца палітычнай дзейнасцю 8 гадзін на суткі і 5 дзён у тыдзень, я павінен мець доход 5000 евро в месяц. Гэта будзе дастаткова, каб я не займаўся нічым іншым і не шукаў нейкі іншы заробкі. Гэта было не пра заробак, а Конечно, пра тое, што... гэта было па маё ўяўленне, на якім узроўні я павінен быць, каб дазволіць себе рабіць тое, што робіць сёння Павел Латушка. І далей я сказаў аб тым, што я разумею, колькі сёння зарабляюць палітычныя актывісты. Я разумею, колькі зарабляюць у офісе у Павла Латушка, таму я разумею, што вы не можете мне прапанаваць такі заробак, таму наша размова зараз бессэнсоўна далей. Таму вось, ну, гэта амаль дакладныя словы, якія былі сказаны. Ці можна праз гэта уявіць себе, што я нешта прасіў у Павла Латушка? Ну, я не так. Но у Павла Латушка іншы досвід. Склалася ўражанне, я дапускаю, што яго магло скласціся ўражанне, што типа Павел, вы типа Павел, за 5000 я весь ваш. Весь ваш. Ну, не, да, Павел, конечно. такие 5000 прабач. Ну, слухайте, гэта былі мои словы, і гэта было маё стаўленне. Таму сапраўды гэты эпізод был, але я падкрэслю, што гэта была размова адзін на адзін, і тое, што чалавек распавядае аб гэтым публічна, кажуць аб ім самі. Ну, давайте аб другім. Што мяне пра наратывы КДБ мяне вось больш за ўсё, калі шчыра цікавіць. Таму што... Давайте пра наратывы КДБ, і потым адна думка, і скончым, бо мы ўжо вышли. Да. Уже час скончаецца. Так. Я б жадаў вельмі, каб Павел патлумачыў, якія канкрэтна наратывы. Я яшчэ раз падкрэслю, ужо 8 месяцаў, як я пра яго асабіста нічога не пішу. І таму, калі ён мне растлумачыць, я змагу нешта адказаць. Апошняе, аб чым можна думаць, это, канешне, становішча з Мельнікавай. Я, канешне, имею стаўленне, але маё стаўленне такое ж самае, як у шмат якіх іншых журналістаў, сродкаў масавай інфармацыі, якія аб гэтым пішуць. Яно не адрозніваецца ні на адзін крок ад наших вядомых буйных сродкаў масавай інфармацыі. І калі Павел мяне абвінавочвае у гэтым сэнсе, у тым, што я працую на наратывах КДБ, гэта азначае, што ўсе нашы сродкі масавай інфармацыі, якія аб гэтым распавядаюць, таксама працуюць на наратывах КДБ. Таму я хацеў бы, каб мне патлумачылі. Нічога іншага, акрамя Мельнікавай, я больше не бачу. Еўрарадыё дакладна не працуе на КДБ, але... Я паўтары словы Латушкі. Я не казаў, што я працую на КДБ, але ў наратывах КДБ. І апошняе, што я хацеў бы сказаць, ведаеце, я лічу, што мы павінны размаўляць аб тым, што мы можам зрабіць разам, а не змагацца адзін з адным ввогуле. Зараз не бачу ніякага сэнсу, і вось гэтыя выклікі на рынг о том, што там палітыкі должны кожны раз, вось, калі ёсць выбары паміж сабой, я лічу, што у нас зусім іншы час. Я быў незадаволены менавіта тым, што пра Координацыйная рада, аб якой я марыў, якая была бы шырокім падмуркам шмат якіх палітычных сілаў, яна адразу ператварылася ў іерархічную структуру, якая, наадварот, завужала, а не пашырала. І таму, калі будуць прапановы не змагацца адзін з адным, не сварыцца, не высвятляць, у каго сёння 2400 прагаласаваўшых, а у каго 1300. Мне не цікава. Калі будзе прапанова рабіць штосьці агулам, я за. У змаганнях паміж сабой я не ўдзельнічаю. Гэта ўсё, што я жадаў сказаць. Дзякуй, Александр. Гэта пазіцыя. Я думаю, што, конечно, у Латушкі знойдзецца, што адказаць. У вас знойдзецца, што адказаць Латушку. Карацей... Давайте пасля выбараў. Мы з гэтага і пачыналі. Так. Уласна, палітыка
калі б яна была ў маштабах краіны, яна была б вельмі цікавай, захапляльнай, як серыял. Конечно. Глядзім гэты серыял у тых умовах, у якім мы яго глядзім. Іншых нам не дадзена. Александр Кныровіч, Павел Свярдлоў. Пабачымся праз тыдзень. Да пабачэння. Да пабачэння.